Нехта у той час, калі вы набіралі свае абароты, гэта зліўны бачок. Мы верыфікавалі гэтую інфармацыю і не толькі ў тых людзей, якія нам яе дасылалі, але ў іншых яны пацвярджалі гэта. Нават калі гэта была спроба зліць некую інфармацыю, гэта была грамадска значная інфармацыя, таму што мы шлак не публікавалі. Гэта была даволі складаная праца таксама, каб верыфікаваць гэта ўсё. Прэтэнзіі наконт, што 22гадовы пацан кіраваў там пратэстамі і гэтак далей. Як ты ўспрымаеш? Ну, як штосьці з мінулага. Гэта ўжо ўсе адрэфлексавалі ўсе, хто толькі мог. Цікава атрымліваецца, што хтосьці лічыць нас здраднікамі, хтосьці героямі, хтосьці кажа, што вы не даціснулі таму, што трэба было больш на барыкады ісці, менш кветак. Мне і на той момант здавалася, і зараз здаецца, што ў мяне дастаткова агульная адукацыя. І ў 20-м годзе было больш разумнае нават, чым я, атачэнне і з досведам удзелу ў акцыях. Гэта не проста было спантанна, што, як там жартаваў моладзевы блок, што генерал нехта тут вырашае, сюды ідзем, тут ОМОН адкідываем, пазней вось тут заканчваем.